Клади. Так, добре? Так. А паспрабуй трохи вишей. Ось сюди. Ага, ну ось, зовсім інша справа. І ось так. Ой, як думаєш, нашим сподобається? Сподяюся. Слухай, ніж я так хвалююся. Я так само. Ой, привітання, дівчинки і хлопчики. Салют усім! А у нас тут, як бачите, новосілля. Давно ми його чекали і ось нарешті дочекалися. А вам подобається наш новий колиханочний покой? Дякую. Нам так само вельми подобається. Саме головне, каб було тут утульно нашим маленьким гарезом. О, Тёма телефонует. Алло, Тёмочка, ты где? Усё готово. Что? Замест тебе прийде кот, а потым нейкі эксперт? А чаму? Алло, Тёма. Ну вось, сувязь перервалася. Ну, а што ён сказаў? Што спачатку прийде кот, а потым нейкі эксперт. Нестор, я нічога не разумею. Кот? Вядома, кот, Палінка. Як мы самі не здагадаліся, існуе такая прымета. Каб у новай кватэры жылося добра, трэба спачатку туды запусціць кота. Дакладна. Малайчына, Тёма, мы забылись, а ён не? О, а вось і мурлыка. Ой, які пригоженькі. А хвостик яго на Тёму падобны. Палінка, цішэй. Прывітанне, котик. Мур-мяу. А мы цябе чакалі, Тёма папярэдзіў. Мур-мяу. Здаецца, ён аб нечым просіць. А, прысмакі. Котик жадае, каб мы яго пачаставалі. Але ж у нас няма ні малачка, ні смятанкі, толькі цукеркі. Мур-мяу, мур-мяу, мур-мяу. О, ён і на гэтыя прысмакі пагаджаецца. Вось, бачыш? Ну, хадзем, даражэнькі, я цябе пачастую. Нейкі дзіўны котик да нас завітаў. Можна сказаць, котик-салодкаежка. Усе цукеркі мігам праглынуў, за шчочкі запіхнуў, нібы на запас. Засталося дачакацца нашага эксперта. Тукі, тукі, тукі. А вось, пэўна, і ён асабістай персонай. Добрый вечер, поважаныя. Добры. Я эксперт по пакоях для дзяцей. І мяне як спецыяліста Тёма попрасіў усё уважліва прагледзець. Рассказывайте и показывайте, что тут у вас нового. У нас, паважаны эксперт, усё новае, стыльнае і сучаснае. І стол, і сцены, і падлога. А гэта што? А гэта наша дрэва. Дарэчы, вельмі модная мэбля для дзіцячых пакояў. І на нашым дрэве замест лісця растуць дзіцячыя кніжкі і цацкі. Ага. Ого, а цукеркі на ім могуць вырасці? А чаму не? Вядома, могуць. Тады добра. Ой, дрэва для калыханачнага пакоя падыходзіць. А чым яшчэ мяне здзівіце? Вось, паважаны эксперт, звярніце ўвагу на новы элемент нашага афармлення. Гэта што? Шырма-канструктар. Можна лялечныя пастаноўкі ладзіць ці ў хованкі гуляць. Так, а яшчэ можна праводзіць творчыя выставы, напрыклад, фотаздымкаў ці малюнкаў. Ну, якая добрая рэч, універсальная і карысная. Мы вельмі рады, што вам падабаецца паважаны эксперт. А яшчэ мне Тёма расказваў, што я на бушлік і то папрасілі вялікае акенца ў новым пакоі зрабіць. Менавіта так, і вось яно. Адсюль нашы маленькія сябры будуць назіраць, як сонейка спаць кладзецца і як зорачкі на небе зіхацяць. О, канапа! Не бачу ў новым пакоі канапы. Набегаюцца малыя, дзе ім адпачываць? Не, без канапы ніяк нельга. Не хвалюйцеся, будзе і канапа. Крыху пазней збіраліся прывезці. Ну, добра, тады супакоілі. Перадайце Тёму, што новы калыханачны пакой цудоўным атрымаўся і што я яго зацверджваю. Дзякуй, паважаны Ну, эксперт. ўсё, пабег. Толькі спраў яшчэ. Ой. Да пабачэння! Да пабачэння! Праверку на якасць прайшлі? Так. Можна і адпачыць. Слухай, давай ужо мульцік глядзець, а? Ой, з задавальненнем. Пачакайце, мульчик без мяне не запускайце. Ой, Тёмачка, а ты не хочаш новы пакойчык паглядзець? А я ўжо ўсё. Што? І акуляры засталіся ад нашага эксперта. Здагадаліся? Даўно! І як здорава ты прыдумаў і з коцікам, і з экспертам.
І нам, і усім нашим глядачам вельмі сподобалася такая прэзентацыя. Презента что? Прэзентацыя. Гэта так кажуць, калі расказваць і паказваць нешта новае. Ну, запомню гэтае слово. Полинка, Нестор, дякую вам за новый суперовский покойчик. Ужо і ад мяне. Мы вельмі рады, што не толькі коціку і эксперту, але табе, Тёма, спадабалася. Ды ён усім нашим спадабаецца. Я упэўнен. Ну а зараз давайте мультик глядзець. Давайте, глядзім. Ну, а цяпер усім спаць. І вам, дарэчы, таксама. Ой, столькі напрацаваліся. Слухаемся, паважаны эксперт. І вам добрай ночы, маленькія. І цікавых вам сноў. Бывайце. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.